Зямля Беларусі, бары і дубровы, жытнёвае поле, шаўковы мурог. У промнях рабіны заход вечаровы, што клёкат буслоў, ручаёў перамовы і ў шумных прысадах істужкі дарог. Зямля Беларусі, вачамі азёраў глядзіш ты ў празрыстая высе нябёс. Начамі, што яблыкі, падаюць зоры, знікаюць па водах, па чорных разорах, па травах, абсыпаных кроплямі рос. Былога быліны, старога паданні плывуць, як аблітыя сонцам чаўны, па краю зялёным прасторах бяскрайніх, а днём на дасожа ад Буга да Гайны, па хвалях Дняпра і шырокай Дзвіны. Бацькоў нашых слава на іх узбярэжжах гамоніць пра гэта бары, байкары, гамоніць пра гэта і Полацка вежы, і Турава сцены, і шум Белавежы, і роднага Мінска сівыя муры. Зямля Беларусі, тваімі шляхамі мы рэйкі праложым, збудуем масты, равы зараўнуем, засыплем плугамі, сялібы абсадзім густымі садамі, на кожнай галіне расправім лісты. Саберамся ў новай сасновай мы хаце, прасадзім бярозку пад самым акном, прыберам сірот у кужэльнай плаці, на покут пасадзім старэнькую маці і сядзем за радасным нашым сталом. Мы працаю здзімем за горадам горад, зялёную рунню засцелім палі, і будуць над борам бурштынныя зоры, і будуць спяваць нам крыніцы, азёры і шумныя рэкі на роднай зямлі. Наш родны беларускі край, ён прыгожы і па-свойму адметны на поўначы і на поўдні, на ўсходзе і на захадзе, там, дзе цячэ Дзвіна і петляе між пялёў бярэзіна, дзе струменіць, набіраючыся сілы, Нёман і шырыцца, выбіраючыся з балот, Прыпяць, дзе гамоніць з высокімі берагамі Дняпро і трэцца хвалямі аб лодкі паўднёва-ласкавы Сож. Белавежская пушча і Браслаўскія азёры, Палессе і Свіцязь, Налібокі і Нарач, Бярэзінскі запаведнік і маленькая рэчка Проня. Усё гэта наш родны край, наша спадчына, якая аднойчы і назаўсёды даецца кожнаму чалавеку разам з жыццём. Так, спадчына неацэнная, за ўсё даражэйшая. Але хто калі лічыў, хто калі задумаўся, колькі ж на душу насельніцтва, на душу кожнага з нас прыпадае кветак, матылёў, дрэў, птушак, крынічак. Усяго гэтага мы, занятыя вечным клопатам, часцей за ўсё не заўважаем, но для нас такое звыклае і будзённае, як і паветра, гэты цуд прыроды, які мы безаўважна, раўнадушна дыхаем. Так, звыкла ўсім гэтым карыстаемся, часам нават забываем, што прырода не толькі для нас адных, хоць чалавек і з'яўляецца самай лепшаю аздобай любога краявіду, што беручы яе ўсё, чым яна так шчодра з намі дзеліцца, трэба думаць пра будучыню, і абавязкова трэба пакідаць у ёй месца і той жа рэчцы, і таму ж буслу, і той жа травінцы, і таму ж мурашу, пакідаць усё, што ім трэба, бо ўсе мы на гэтай зямлі суседзі, рэчка і бусел, дрэва і травінка, кветка і пчала, мураш і чалавек. Усе мы зямляне, бо зямля ў нас адна, яна агульная, і мы маем радасць суіснаваць на ёй, жыць у дружбе і ва ўзаемнай павазе. Таму, беручы ў прыроды, мы абавязаны захоўваць яе багацці і павялічваць іх, беручы, аддаваць.